У эфіры Белсату размова. З вами Віталь Цыганкоў. Большасць заходніх краінаў не прызнаюць Александра Лукашэнку ў якасці легітымнага кіраўніка Беларусі. Але як гэта можа дапамагчы усталяванню дэмакратыі Беларусі, як гэта можа паўплываць на беларускія пратэсты? Пра гэта іншае мы сёння паразмаўляем з нашым госцем, доктарам палітычных навук Андрэем Казакевічам. Добрый дзень. Добрый день. Днямі Светлана Ціхановская сустракалася з прэзідэнтам Францыі Макроном. Было аб'яўлена, што яна выступіць у французскім парламенце. Таксама было аб'яўлена, што яна сустрэнецца з канцлерам Нямецчыны Ангелай Меркель. Акрамя нейкага маральнага чынніка, па-вашаму, якое палітычнае значэнне маюць гэтыя сустрэчы? Основное палітычнае значэнне выступае ў тым, што прынамсі на пэўным узроўні еўрапейскія палітыкі прызнаюць яе як чалавек, які мае права казаць пра інтарэсы беларускага народу. Ці прынамсі значнай часткі беларускага народу, ці нейкай часткі. Тут, конечно, мы можам на гэты конт спрачацца, але так ці інакш Ціхановская атрымліваецца, прызнаецца ў якасці чалавека, які адлюстроўвае палітычныя інтарэсы шмат каго ў Беларусі. І, магчыма, для многіх людзей няма разумення, што сітуацыя на гэты раз дастаткова ўнікальна, в адрозненне ад ранейшых выбараў, калі заходнія дэмакратыі не прызнавалі выбары дэмакратычнымі, але дэ-факта прызнавалі Лукашэнку кіраўніком Беларусі. Зараз сітуацыя кардынальна новая. Яны не прызнаюць Лукашэнку кіраўніком Беларусі. Што гэта можна азначаць практычных кроках у эканоміцы, у палітыцы? На самой справе наступстваў будзе шмат. Все мы не можам прадказаць, таму што, хутчэй, можна казаць пра тое, што Беларусь пагружаецца, скажем, улада беларуская, ў некую такую шэрую зону. Там, дзе пакуль што яшчэ не зразумела, як дакладна кожная краіна свету будзе рэагаваць на гэту сітуацыю. Але тое, што ускладняе магчымасці для дзеючай улады весці знешнюю палітыку, гэта адназначна. То есть, чым гэта непасрэдна пагражае? Па-першае, ніякія новыя дамовы заключацца не будуць. І хутчэй за ўсё не толькі з Захадам, але і з большасці іншых краін свету. Таму што заключаць такія дамовы, там нават Кітай, напрыклад, пад пытаннем, хаця лічыцца саюзнікам. Дамовы якога кшталту? Якога, скажем, зроду? Да любого. Таму што, разумееце, заўсёды паўстае пытанне, ці, скажем, гэта дамова будзе выконвацца. Напрыклад, гандлёвая нейкая, так? Ці, скажем, дамова звязаная з пазыкай, з фінансавымі абавязкамі дзяржавы. Все-таки большасць краін будзе звяртаць увагу на тое, што гэты прэзідэнт не прызнаны заходнімі краінамі, уплывовымі, важнымі. Ён не прызнаны, ці прынамсі мае вялікія праблемы з легітымнасцю ўнутры краіны, і што калі, скажем, сітуацыя зменіцца, то гэтыя пазыкі, гэтыя дамовы могуць быць проста непрызнанымі новым уладам. Так. Можна шмат даказваць пра тое, што такога не адбудзецца, весці пра гэта размовы, але рызыкі-то вырастаюць. То, адпаведна, жадаючых гуляць у такія азартныя гульні будзе значна менш, чым было. І я думаю, што гэта будзе чым далей, тым больш складана. Можна сказаць, дакладна паставіць такую кропку, такую рысу, што з этой цяперашняй уладай, якая захоўвае уладу сілавым чынам, як мінімум заходнія краіны не будуць заключаць ніякія дамовы пра нейкія новыя сур'ёзныя інвестыцыі, крэдыты, эканамічныя ўліванні і гэтак далей. Больш за тое, ўжо абмяркоўваецца пытанне, што ўсе формы знешняй дапамогі і тэхнічнай дапамогі, і іншыя варыянты праектнага супрацоўніцтва, яны будуць замарожаныя. Частка грошай будзе накіравана на грамадзянскую супольнасць, часть, напэўна, проста падвісне. Відавочна, што Беларусь не зможа, беларускія ўлады, атрымліваць нейкія новыя праекты у рамках і ад еўрапейскага звязу непасрэдна, і ў рамках праграмы ўсходняе партнёрства, і іншыя механізмы. Ўсё гэта зараз пад вялікім пытаннем, і гэта, в прынцыпе, прямыя страты. Конечно, як лічыць, мы дакладна не ведаем, якія праграмы будуць рэалізавацца, якія не, але відавочна, што гэта сотні мільёнаў, а можа нават мільярды еўра, калі казаць пра аб'ёмы.
Конечно, будуць Просто варта нагадаць, што все гэтыя грошы, хаця беларуская ўлада не любіць пра гэта казаць, ішлі менавіта на афіцыйныя структуры. так. Гэта ад таможнага, ад дзяржаўнага памежнага камітэту да всякіх экалагічных праграм. Мы ходзім па вуліцах, нават не гуляем, колькі шмат аплачана еўразвязам рэчаў. Так, да. Дарогі, да, вот зараз ж вялікі праект абмяркоўваецца на гэты конт. Інфраструктура, гэта мясцовыя розныя ініцыятывы, там дарогі, масты пабудовы, гэта нават з судовай улады, да, былі праекты. Ну, это, разумееце, вельмі такая шырокая тэма, і сапраўды асноўным бенефіцарам былі менавіта беларускія ўлады, тому што фінансаванне гэта вельмі цэнтралізаванае, звычайна прымаюцца такія рашэнні на ўзроўні Савета міністраў, там, ну і з усімі неабходнымі атрыбутамі. Вось. Плюс, конечно, пытанне пазыкі, напрыклад, там, ад Еўрапейскага банка рэканструкцыі і развіцця. Былі планы, ў гэтым годзе яны агучваліся прыцягнуць сродкі ад іх, хаця вот уже по той резалюцыі, якая была прынята еўрапейскім парламентам, там прапісана, што яны заклікаюць, у тым ліку і еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця, ну, фактычна спыніць гэтыя праграмы. А ёсць праграмы, якія дзейнічаюць, пытанне таксама з імі, вот ці яны будуць замарожаныя, ці все-таки нешта будзе заставацца. Это все вот зараз под вялікім пытаннем, гэта сур'ёзная фінансавая страта. Я уже не буду казаць пра імідж, там, да, і все астатняе, што я думаю, зараз дзеючай улады не так важна, там, да. Але гэта все вельмі сур'ёзна проста чыста з фінансавага пункту гледжання. Просто існуе меркаванне не толькі зараз, а і раней у гісторыі Беларусі яно выказвалася, што еўразвяз мог бы фактычна, вельмі хутка, фактычна не тое, што паставіць кропку, так сказаць, на цяперашнім рэжыме, але вельмі моцны штуршок даць пераменам, калі б увёл эканамічныя санкцыі. І ўнутры Беларусі на гэты конт няма абсалютна ніякай згоды, і сама Светлана Ціхановская, наколькі мы ведаем, выступіла супраць, паколькі яны могуць прынесці шкоду перш за ўсё звычайным беларусам, а не ўладзе. Па-вашаму, до такого кроку можа дайсці, ці гэта абсалютна выключана ў любым выпадку? Ну, до такого кроку еўрапейскія арганізацыі, ці краіны, да, еўразвяз могуць дайсці толькі ў адным выпадку, да, калі будзе вельмі выразны месседж з Беларусі ад шырокага спектру палітычных суб'ектаў, што гэта трэба рабіць. Ну, і, напэўна, першае, што ўсплывае, гэта нафтапрадукты. Да. Вот, конечно, калі б была ўведзена забарона на іх продаж у ЕС, вельмі сур'ёзна, да, бы ударила. Але па сваёй ўласнай ініцыятыве, конечно, еўрапейцы ніколі такога прымаць не будуць. Таму на ўзроўні палітычным гэта пытанне такого, яно вельмі, скажем так, супярэчлівае, да, таму што з аднаго пункту гледжання, конечно, гэта сур'ёзныя страты для беларускай улады, але таксама гэта сур'ёзныя страты могуць быць для Беларусі як краіны і вельмі моцны удар для шырокаголовых грамадзянаў. Таму я, напрыклад, такія ідэі такіх санкцый, напрыклад, не падтрымліваю і паслядоўна выказваюся супраць іх. Таму што наступствы непрадказальныя, яны могуць быць вельмі, скажем так, вельмі глыбокімі і для беларускага грамадства. Непапраўнымі нават бліжэйшай будучыні. Просто прадказаць вельмі складана, да, вынікі гэтага, і я б вот такую гульню не гуляў. Таму што, тым больш, што, в прынцыпе, пакуль што ёсць яшчэ іншыя механізмы, якія не да канца скарыстаныя, таму я думаю, што трэба ў гэтым накірунку працаваць. Прэзідэнт Францыі Макрон пасля сустрэчы з Светланай Ціхановскай сказаў, што мы там паспрабуем, каб пры пасярэдніцтве АБС вырашалася беларускае пытанне, беларускі палітычны крызіс. А афіцыйны Менск, ці канкрэтна кажучы, Александр Лукашенко зноў праігнаруе, як ён праігнараваў там тэлефанаванні ад Ангелы Меркель свой час і любыя іншыя, скажем, спробы выйсці на кантакт з боку Захаду. І што? Сапраўды, якія рычагі ўплыву мае еўразвяз в адрозненне ад Расіі? Я вот уже сказаў такія рычагі, перш за ўсё фінансавыя, да, і гэта важна. А другі рычаг гэта ўжо ўплыў на Маскву. Конечно, калі да гэтай праграмы
як это сказаць, да, вот да ідэі таго, каб у Беларусі адбыўся прынамсі нацыянальны дыялог. Мы не будзем казаць, што ў выніку будуць выбары, канстытуцыйная рэформа, да, таму што тут ёсць вельмі істотная розніца ў падыходах паміж Расіяй і Еўразвязам. Але прынамсі, скажем, ну, усе нібыта прызнаюць, што неабходны агульнанацыянальны дыялог, то вот і будзе нейкія, скажем так, вот падыходы прымальныя і для еўрапейскага звязу, і для Расіі. Ну, уявім сабе, што будзе вот все-таки гэта нейкім чынам намацана, то я думаю, што Лукашенко будзе вымушаны. То бок давайте расшифруем. То бок нейкім чынам, ну, Еўразвяз, Ну, там мусіць быць выходзіць на Пуціна, коаліцыя, да, то есть мусіць быць коаліцыя. Тут я не бачу варыянта такога, што вот толькі адна Расія ці толькі адзін еўрапейскі звяз зможа прымусіць улады да дыялогу, да нейкага ўвогуле абмеркавання палітычнай будучыні. Калі паўстане такая коаліцыя, калі ўсё-таки будзе знойдзена нейкае паразуменне, нейкія правілы, да, па якім гэта камунікацыя зможа быць, тады так, я думаю, што гэты механізм будзе дзейны, і ён, ну, змусіць улады все-таки, ну, пачаць дыялог пра будучыню Беларусі. При умове, да, што на гэтую нейкую супольную, скажем, план, супольнае рашэнне выйдзе і Москва. То бок вот Макрон, Меркель кажуць Пуціну, будь таким, ну, скажем, вырашальнікам беларускага крызісу, мы, вот вам павага будзе з усяго, так сказать, цывілізаванага свету, але дзе гаранты, што Пуцін на гэта пойдзе? Не, ну ніякіх гарантаў. Гэта зараз пытанне палітычнай ігры. Я просто вот мог бы зараз апісаць механізм, якім чынам гэта магло падбыцца. Ну, вот Расія не падтрымлівае ідэю выбараў. Ну, вот, што каб зараз адбыліся выбары, да, па зразумелым прычынам, зараз я іх выкладаць не буду. Але в іх інтарэсах все-таки правядзенне канстытуцыйнай рэформы. Ну, прынамсі, гэта так было агучана, і гэта лагічна, да. Таму што, ну, так ці інакш трэба думаць пра транзіт улады, і лепш ну, для Расіі, ну, заняць такую пазіцыю брокера, а не той, каб падтрымліваць адну сілу ці іншую сілу, каб все сілы, яны так ці інакш былі зацікаўленыя ў супрацоўніцтве з Масквою. Але пры гэтым, да, каб правесці такую канстытуцыйную рэформу, пажадана, каб быў кансэнсус, прынамсі, большасці палітычных сіл унутры Беларусі. Калі Лукашенко просто сам на сваім там усеагульным на беларускім там сходзе, да, прапануе нейкую канстытуцыю, якая будзе непрымальна для беларускага грамадства, то сэнс губляецца, просто таму што гэта ўсё адно не будзе вырашэнне палітычнага крызісу, да. Таму, ў прынцыпе, ну, ёсць пэўныя резоны для таго, каб Расію, тым ліку і праз міжнародныя пляцоўкі, прасоўваць ідэю канстытуцыйнай рэформы і унутрынацыянальнага дыялогу. Менавіта для таго, каб, скажем, гэта рэформа ў выніку магла б стаць вырашэннем палітычнага крызісу. Ну, тут пастка можа быць тым, што Лукашенко придумае такую двукосі рэформу, якая па сутнасці нічога не мяняе. Вось таму, але фармальна вот она адбывалася. Вот таму і ўсім важна, да, і еўрапейцам, і ў прынцыпе і Расіі, да, падключыць да гэтага працэсу было б, да, не толькі аднаго Лукашенка, але іншыя палітычныя суб'екты Беларусі. Каб вот у выніку канстытуцыя, якая будзе выносіцца на рэферэндум, яна была кансэнсусная нейка, да, і яна бы вот з якой пагадзіліся там, ну я не буду казаць, што ўсе, але, скажем, там вот 80% там палітычнага поля, там, так, ці там някай 70. Вот, і, ну, гэта не ў інтарэсах беларускай улады. Канечна, яны хочуць гэта забіць па-свойму, але гэтага, в прынцыпе, да, больш ніхто не хоча, акрамя самого Лукашенка. І вот тут ёсць, адкрываецца поле для вот гэтай палітычнай гульні, да, для пэўных, скажем так, ну, вот паразумення ці дамоўленасцяў паміж асноўнымі знешнепалітычнымі актарамі і ўнутрыпалітычнымі. Я не кажу про то, што именно так все адбудзецца, але вот реально поле, рацыянальнае такое поле для прасоўвання ў гэтым накірунку я асабіста бачу. Перамены ў Беларусі, здаецца, патрэбныя ўсім беларускаму грамадству, захаду і нават Расіі. Не патрэбен толькі аднаму чалавеку, Александру Лукашэнку. Але, як лічыць наш сённяшні госць, доктар палітычных навук Андрэй Казакевіч, перамены так ці іначай адбудуцца. З вами был Віталь Циганкоў. Заставайцеся з Белсатам.